Расія працягвае абстрэльваць Украіну. Прынамсі 8 чалавек загінулі ў паўднёвых і ўсходніх вобласцях за апошнія сотні. Тым часам прэзідэнт Уладзімір Зяленскі паразмаўляў праз тэлефон з Дональдам Трампам, запрасіўшы экс-прэзідэнта ЗША наведаць Украіну. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык і сёння у аб'ектыве. Смяротнае пакаранне для грамадзяніна Нямецчыны. На што разлічвае рэжым? Европа и цивилизованный мир упадет в очередную ловушку белорусской власти. Колькасць вакансіяў павялічваецца, дэфіцыт кадраў расце. У Беларусі не могуць знайсці працаўнікоў. Экономика будзе абяскроўлівацца. Гэта будзе абмяжоўваць яе патэнцыял. Падвёў чырвона-белым сцягам і апошні раз пасля свабодных выбараў. 30 гадоў першай прэзідэнцкай інаўгурацыі. Праз 30 гадоў кіравання Лукашэнкі Беларусь апынулася ў бездані. МЗС Нямецчыны змагаецца за лёс свайго грамадзяніна, асуджанага на смерць у Беларусі. Навошта рэжым прысудзіў Рыку Крыгеру найвышэйшую меру пакарання, высвятляла Кацярына Гардзеева. Суд у Беларусі прыгаварыў Рыка Крыгера, вайсковага доктара з Нямецчыны, да смяротнага пакарання праз расстрэл. Інфармацыю напярэдадні апублікаваную тэлеграм-каналам «Матолька памагі» сёння пракаментавалі ў МЗС Беларусі. Кантакты з нямецкім бокам на гэтую тэму, вядома ж, былі. Гэты злачынец грамадзянін Нямецчыны, і мы разумеем клопат пра яго з нямецкага боку. З улікам просьбы МЗС ФРГ канкрэтныя пастановы наконт існых варыянтаў развіцця сітуацыі беларускім бокам прапанаваныя. Паводле праваабаронцаў вясны, падстава прысуду магчымае дачыненне нямецкага грамадзяніна да палка Каліноўскага. Теперь ясно, почему в том числе Беларусь не отменяла смертную казнь, а это чтобы вот создать как раз-таки такую ситуацию, чтобы можно было пойти на какой-то торг с Европой, с цивилизованным миром, какие-то, не знаю, обмены, какие-то преференции, чтобы спасти жизнь человека. Як сцвярджае тэлеграм-канал «Рыдаўка», Крыгера затрымалі ў Расіі, а потым перадалі КДБ. У нашай краіне мужчыну выставілі абвінавачванне паводле 5 артыкулаў крымінальнага кодексу. Меркавалася, што пакараннем будзе 25 гадоў пазбаўлення волі. Расстрэльны прысуд стаўся нечаканым. З боку праваабаронцаў могу сказаць, што мы таксама не ведалі. Гэта справа была вельмі закрытая, і нават Германія, працуючы над пытаннем вызвалення нейкіх дамоўленасцей па гэтым чалавеке, яна пыталась не казаць да апошняга увогуле пра гэты кейс. Вядома, што Крыгер быў адмыслоўцам у бяспецы дзяржаўнага дэпартаменту ЗША ў Берліне. Пазней перайшоў на працу ў нямецкі Чырвоны крыж у якасці спецыяліста ў экстрэннай медыцыне. Як нямецкі грамадзянін звязаны з каліноўцамі і ці існуе гэтая сувязь увогуле, дакладна невядома. Если человека не только осудят, но и расстреляют, конечно, это усилит критику белорусского режима и лично Александра Лукашенко. Я думаю, что, скорее всего, что это игра такая, что, может быть, заменен смертный будет приговор на другое наказание, человек будет обменен, отпущен. Прысуд Крыгеру першы ў Беларусі паводле артыкулу за наёмніцтва. Як паведамілі у МЗС Нямецчыны, нямецкая амбасада ў Менску надае консульскую дапамогу адсуджанаму ды інтэнсіўна працуе з уладамі Беларусі. Але часу, каб уратаваць чалавека, мала. Смяротны прысуд там выконваецца цягам месяца. Такой спецыяльна расстрэльнай камандзе і яе кіраўніка месяц на то, каб у любы дзень гэтага месяца, у любы час гэтага месяца, там, можа, троху болей, выканаць гэты смяротны прысуд. Аднак, калі перамовы будуць паспяховыя і вырак Крыгеру ўсё ж змягчаць, прэцэдэнт паставіць пад пагрозу іншых замежнікаў, якія цяпер у Беларусі. Этот вот единственный случай, он может за собой, как говорится, повести цепь аналогичных случаев. И просто Европа и цивилизованный мир упадет в очередную ловушку белорусской власти. Я считаю, что здесь должно немецкое правительство
занять такую позицию, которая занимается с террористами, что с террористами переговоров не ведут. На сёння, паводле вясны, у лукашэнкаўскіх турмах утрымліваюцца каля 25 замежнікаў. У няволі застаюцца грамадзяне Украіны, Польшы, Расіі, Літвы, Латвіі, Нямецчыны, Казахстану і Узбекістану. Праваабаронцы зазначаюць, частку з іх рэжым можа выкарыстоўваць у якасці закладнікаў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Чарговыя падрабязнасці ў справе забойства польскага вайскоўца на мяжы з Беларуссю. Польскія службы высветлілі асобу нападніка. Пра гэта паведаміла радыёстанцыя РМФ-ФМ са спасылкай на свае крыніцы. 28 траўня на 21гадовага вайскоўца Матэуша Сітыка напаў выхадзец з Блізкага ўсходу. Меркаваны злачынца ўсё яшчэ ў Беларусі, але можа ўцячы ў Сірыю. Ідэнтыфікаваць нападніка следчым дапамаглі запісы з камеры памежнай службы, а таксама сведчанні мігрантаў ды інфарматараў. Афіцыйны Менск усцяж не адказаў Варшаве на просьбу выдаць забойцу польскага вайскоўца. МЗС Польшчы называў гэта адной з умоваў для пэўнага залагоджвання стасункаў з рэжымам Лукашэнкі. Бактэрыю халеры выявілі ў адным са сталічных вадаёмаў. Паводле крыніцы Белсату гаворка ідзе пра шляпянскую водную сістэму ў партызанскім раёне Менску. Інфармацыю пра гэтую небяспечную знаходку распаўсюджваюць у чатах сталічных паліклінік. К счастью, тот вибрион, который выявлен, он не продуцирует вот этого яда, экзотоксина, который несет наибольшую опасность для случаев заражения, да, для развития клинической картины. Поэтому сейчас ситуация выглядит, чуть более сложной, чем штатная, но, по идее, все, что мы знаем, вроде как делается хорошо и правильно. То есть выявили, предпринимают необходимые меры, распространяют в Центре эпидемиологии письмо о том, что вот смотрите, нужно обратить внимание, при малейших подозрениях пациентов нужно тестировать холеру, потому что рутинно этого тестирования не производится. Вот. Пока что угроза эпидемии не похоже, что она существует. Небяспеку ўяўляюць некаторыя іншыя вадаёмы ў Менску альбо каля сталіцы. Эпідэміёлагі абмежавалі купанне на 8 пляжах вадасховішчаў Дразды, Цнянская, Заслаўская і Крыніца. Прычына – павышаная колькасць мікраарганізмаў, якіх менавіта адмыслоўцы не ўдакладнілі. Такога дэфіцыту кадраў у нашай краіне яшчэ не было. Эканоміка ставіць чарговы антырэкорд. Бракуе больш за 160 тысячаў працаўнікоў. І гэта толькі афіцыйна. Александр Дзегцяроў працягне тэму. Устойлівы рост, што праўда, колькасці вакансій. На сёння ў Нацыянальным банку працоўных месцаў размешчаныя больш за 160 тысяч прапановаў, што амаль у 13 разоў перавышае запыт ад спашукальнікаў. І гэта толькі афіцыйныя звесткі. Эканоміка будзе абяскроўлівацца. Гэта будзе абмяжоўваць яе патэнцыял для росту, для развіцця. Яна будзе далей існаваць у рэжыме затыкання дзірак. Колькасць вакансіяў расце ўжо некалькі месяцаў запар. У канцы сакавіка бракавала 141 тысячы работнікаў. У траўні ўжо больш за 150 тысячаў. І вось сёння чарговы антырэкорд. Пры гэтым толькі 6% працадаўцаў прапануюць заробак больш за 2000 рублёў. Беларуская эканоміка, яна вось, такая, якая ёсць. Яна неэфектыўная, яна дамінуецца дзяржаўнымі прадпрыемствамі, якія кіруюцца неэфектыўна, некваліфікаванымі людзьмі, якімі у сваю чаргу кіруюць нейкія палітычныя фактары. Улады не першы год кажуць пра крытычную сітуацыю на рынку працы і прапаноўваюць розныя захады, сярод якіх вяртаць на прадпрыемствы пенсіянераў, прыцягваць мігрантаў, будаваць жытло каля буйных прадпрыемстваў. У траўні намесніца міністра эканомікі Тацяна Бранцевіч нават прапанавала вяртаць суграмадзянаў, якія эмігравалі. Лік вакансіяў сведчыць, што захады рэжыму не дзеюць. Однако уборочная кампания стимулирует генеровать новые идеи. Может быть, даже надо на предприятиях промышленных, там люди более подготовленные, ответственные, немало хороших специалистов, создавать определенные звенья.
по основным работам, по вспашке и особенно уборке хлебов. Пры гэтым ува ўсёй краіне працягваюць звальняць беларусаў з палітычных матываў, а на працу не возьмуць, калі чалавек адбываў адміністратыўны тэрмін паводле так званых пратэставых артыкулаў. У красавіку журналісты выдання «Зеркала» пад выглядам такіх асобаў тэлефанавалі ў 6 найбуйнейшых заводаў. Ім паўсюль адмовілі. Я думаю, что режим в этом плане свои действия не изменит, и он по-прежнему не будет брать неблагонадежных граждан на работу и будет увольнять тех, кто представляет из себя неблагонадежных. И, возможно, белорусы продолжат также активно мигрировать за границу, и рабочих рук будет становиться все меньше и меньше. С 1 жніўня беларускія наймальнікі змогуць браць на працу замежнікаў на шэраг спецыяльнасцяў, нават калі мігранты не маюць дазволу на сталае пражыванне ў краіне. У спісе Міністэрства працы 53 пункты. Ад бетоншчыкаў, жывёлаводаў і слесараў да дактароў-спецыялістаў ды инженеров. Привлечение людей из других стран, они могут вызвать много политических последствий, как, например, национальная рознь или то, что предлагаются заработная плата больше, чем белорусам, белорусов заставляют думать, а что меня держит на этом рабочем месте. Ужо цяпер працоўныя мігранты ў нашай краіне атрымліваюць больш, чымся ў сярэднім зарабляюць беларусы. Згодна з заканадаўствам, пры заключэнні працоўнай дамовы з замежнікам памер аплаты мае складаць не менш за 5 мінімальных заробкаў. На сёння гэта больш за 3000 рублёў. Александр Дегтяров, Белсат. Сёння спаўняецца 30 гадоў з першай прэзідэнцкай інаўгурацыі ў незалежнай Беларусі. 20 ліпеня 1994 года Александр Лукашенко ўзышоў на трыбуну з пагоняй, паклаў руку на Канстытуцыю і падбеў чырвона-белым сцягам зачытаў прысягу на беларускай мове. Гэта быў першы і пакуль што апошні раз, калі на вернасць народу прысягаў палітык, абраны на сапраўдных прэзідэнцкіх выбарах. Андрей Сульжец. – 20 ліпеня 1994-го, роўна 30 гадоў таму, авальная зала Дома ўраду. Лукашенко заступае на пасаду першага прэзідэнта Беларусі, а краіна робіць першы крок да дыктатуры і беззаконня. Клянуся служыць народу Рэспублікі Беларусь, выконваць Конституцию и законы Республики Беларусь. Вось так, под нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам і па-беларуску малады і амбітны лідар прысягае беларускаму народу. В 20 метрах от мяне Лукашенко выходзіць на трибуну, кладзе руку на Конституцию, прыносіць прысягу. Поўнае такое адчуванне і рэальнасці, што вы зараз прачнешся, і гэтага не будзе, а вот тое, што адбываецца, гэта дурны сон. Настолько не верилася, что белорусский народ зрабіў гэткі суицидальны самозабойчы выбор. Першая інаўгурацыя ў беларускай гісторыі праходзіла даволі сціпла і стрымана. Ад звычайнага паседжання Верховнага Савета ўрачыстасць адрознівала толькі большая колькасць журналістаў і дыпламатаў. Некаторыя яшчэ мелі спадзяванні на светлую будучыню. У 1994 годзе Лукашенко ўваходзіў у пасаду як народны прэзідэнт, як такі Робін Гуд, ад якога чакаюць цудаў, учынкаў, справядлівасці. А час паказаў, што Робін Гуд такі вельмі своеасаблівы. Ён ужо скукожыўся да звычайнага такога аўтарытарнага правіцеля. Паводле кіраўніка першай прэзідэнцкай адміністрацыі Леаніда Сініцына на інаўгурацыю выдаткавалі не больш за $5000. Акрамя іншага, у суму ўвайшоў гарнітур для Лукашэнкі і банкет, на які запрасілі ў асноўным працаўнікоў ягонай каманды ў рэгіёнах. Посядзелі, выпілі, павіншавалі адно аднаго. Усё як звычайна. Такі банкет чалавек на 150-200, мне падаецца. Пілі, як заўсёды, гарэлку на стале, звычайныя закускі, якія бывалі на савецкіх банкетах. Такое сярэдняе вяселле. З часам жа маштаб і пышнасць інаўгурацыі павялічваліся. У 2001 на доўгія гады прысягу перанеслі ў Палац Рэспублікі. Нязменнымі заставаліся толькі ачышчаныя ад Менчукоў вуліцы і Лідія Ярмошына. Вступая в должность президента Республики Беларусь, клянуся верно служить народу Республики Беларусь, свято и добросумленно выконвать ускладенные на меня
высокие обовязки. З 2015-го працэдура пераехала ў нядаўна пабудаваны палац незалежнасці, а ў 2020-м Лукашенко здзівіў і беларусаў, і ўвесь свет. Інаўгурацыя прайшла таемна ад народу. Сярод прысутных толькі сілавікі, чыноўнікі ды праўладныя артысты. На цырымонію не запрасілі ніводнага замежнага амбасадара, нават расейскага. Лукашенко панічна баяўся ўласнага народу, панічна баяўся, магчыма, за сваю бяспеку. Таму гэта і не выглядала на інаўгурацыю, гэта было падобна на нейкую таемную сходку, зборышча людзей па дзяржаўным перавароце. Напярэдадні гадавіны інаўгурацыі з'явілася метадычка для ідэолагаў, якая малюе страшны вобраз 1990-х і супрацьпастаўляе ім стабільнае сёння. Маўляў, Лукашенко ўратаваў Беларусь і адвёў краіну ад краю бездані. Лукашенко прыняў Беларусь як краіну ў асноўным свабодную, з пачаткамі дэмакратыі, з уздымам нацыянальнай культуры, якую паважалі ў свеце, наведавалі заходнія лідары ад кіраўнікоў суседніх краінаў да прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, а праз 30 гадоў кіравання Лукашэнкі Беларусь апынулася ў бездані. Пра парушэнні, фальсіфікацыі, непрызнанне, рэпрэсіі, пратэсты ў метадычцы, вядома, ні слова. Андрэй Сульжыц, Белсат. Справа якой дасюль не раскрылі. 8 гадоў таму, 20 ліпеня ў Кіеве загінуў беларускі журналіст Павел Шарамет. Ушанаваць ягоную памяць сёння прыйшлі жыхары ўкраінскай сталіцы. Людзі прынеслі кветкі да памятнага знаку, які ўжо 4 гады стаіць на месцы гібелі Паўла Шарамета. Раніцай 20 ліпеня 2016 года ў цэнтры Кіева выбухнуў аўтамабіль, у якім журналіст ехаў на працу. Толькі праз 3 гады украінскія следчыя назвалі імёны 3 падазраваных у злачынстве. Аднак сёлета ў студзені стала вядома, што суд ва ўкраіне прыпыніў разгляд справы аб забойстве Паўла Шарамета, бо 2 з імаверных выканаўцаў служаць у войску. Польшча афіцыйна зарэгістравала Беларускі інстытут публічнай гісторыі, незалежнае аб'яднанне беларускіх гісторыкаў і даследнікаў у выгнанні. Пра ідэі і планы установы нам апавёў дырэктар Ігор Станкевіч. Ёсць ідэя выдання беларускага гістарычнага атласу. Гэта атлас, які ўжо шмат гадоў выдаваўся. І зараз мы паспрабуем яго перавыдаць. Першую частку, іх усяго будзе 3. Апроч таго, мы хацелі б паспрабаваць наладзіць сувязі з людзьмі, якія займаюцца відэаблогінгам і распавядаюць пра гістарычную тэматыку, каб, па-першае, абмяняцца досведам, магчыма, падзяліцца уласнай экспертызай. Ну і таксама будзем навязваць сувязі з рознымі партнёрамі, у тым ліку ў Літве, у Польшчы, здымаць, магчыма, складаныя гістарычныя пытанні і разам гэта ўсё абмяркоўваць. У Варшаве прайшоў аматарскі футбольны турнір сярод беларускіх камандаў. Імпрэза прысвечаная памяці Мікіты Крыўцова, беларускага футбольнага фаната, забітага падчас пратэстаў у жніўні 2020-го. Ужо неўзабаве будзе 4-я гадавіна ягонага забойства. Нашы героі жывуць, пакуль мы пра іх памятаем, і мы гэтым турнірам гэта робім. Мы кажам, што мы не забыліся, што нам не ўсё роўна, што мы не забудземся, што мы не даруем. Праз футбол, праз спорт, які аб'ядноўвае людзей, мы можам даць вось такую павагу яму аддаць і ўспомніць яго добрым словам і іх таксама хвілінай маўчання. У турніры згулялі 14 беларускіх камандаў, сярод якіх і дружына Белсату. Падчас адкрыцця першынства слова ўзяў брат Мікіты Крыўцова Павел. Ён прывітаў удзельнікаў і падзякаваў ім за салідарнасць. Таксама на трыбуне прысутнічала маці Мікіты. За ўдзел у турніры кожная каманда аплаціла ўнёсак, усе грошы пойдуць на падтрыманне сям'і Мікіты Крыўцова. Маленькі крок для чалавека, вялікі скачок для чалавецтва. 55 гадоў таму амерыканец Ніл Армстронг ступіў на месяц. Ёсць у гэтым і заслуга беларуса. Менавіта наш суайчыннік Барыс Кіт распрацоўваў паліва, на якім касмічны карабель Апалон-11 даляцеў на спадарожнік зямлі.
One small step for man, one giant leap for mankind. Спадарства, дзякую, што застаецеся з Белсатам. Для нас вельмі важнае вашае падтрыманне. У студыі працаваў Вітаўт Ціўчык. Да наступных эфіраў.